Хиллари Клинтон. Трампа. Наверное, за Трампа. За Хиллари. Да, Трампа. Так как он что-то новое, и он не политик, он бизнесмен. Ну, Трампа, да, гэта сюрприз, але таму што я не за Хиллари. І таму што чалавек ведае, як рабіць грошы, і рабіць грошы легальным шляхам. Если у него нормальные счета, если у него эти миллиарды, они реально существуют, значит, он хороший бизнесмен. Абама гэта герой романтычны, але зараз патрэбны чалавек, які дэмакратычным шляхам можа рабіць складаныя рашэнні і зарабляць грошы для краіны, якая стаіць на мяжы эканамічнага краху. У него там есть пару позиций, которые мне непонятны, но, в принципе, наверное, бы за ней. Ну, я бы ніколі не голосовала за Трампа. Я бы проголосовал бы против Трампа. Я падтрымліваў рэспубліканцаў, калі б не Трамп. Трамп, на самом деле, все эти вот действия, да, это все как бы... Это шоуменство, это все балахульство, по-моему. Для меня как бы политик не должен быть такой, вести себя как шоумен, особенно президент такой страны, как США. Я спадзяюся, што я не пераможу. То, што, я думаю, мы беларусы бачылі на працягу уже больш за 20 гадоў. Хамство, неадукаванасць, популизм. Что подписаться под Дональда Трампа, это значит подписаться под расизм, под гомофобию, под неравноправие паміж гендерамі. У яго ёсць свая платформа, шмат людзей яго падтрымліваюць. Гэта людзі, напэўна, якія не маюць добрай працы, якія вераць у простыя рашэнні. Я магу зразумець некаторыя пазіцыі, на якіх ён стаіць, але прыняць іх даволі цяжка, таму што я з Беларусі, сам эмігрант, яго шмат антыэміграцыйнай рыторыкі. Як бізнесовец, ён рацыянальны чалавек. Дапамагаць Беларусі з яго пункту гледжання, як і, в прынцыпе, іншым краінам нашага рэгіёну, гэта і рацыянальна. Для беларусаў, зразумела, это не вельмі добра было. Трамп мне вельмі напамінае Лукашэнку. Двух Лукашэнак у сваім жыцці я не выцеплю.